Вітаю, мяне зовут Алексей Дзікавіцкі, я аўтар і вядоўца праграмы «Рэспубліка. Агульная справа». Гэта першы супольны праект медыякансорцыуму, які аб'ядноўвае Еўрарадыё, Маланка Медыя, Беларусы і рынак і выйдзе пад брэндам «Беларус Тумороў». Рэспубліка мае стаць пляцоўкай дзеля рэгулярнага і грунтоўнага абмеркавання важных для Беларусі пытанняў пры ўдзеле шырокага кола гасцей, якім кожны з вас зможа задаць пытанне. Толькі ў жывым эфіры, толькі фізічная прысутнасць у студыі. Дык запрашаю ў чацвер, 12 сакавіка а 18 гадзіне па менскім часе далучыцца да трансляцыі на YouTube-каналах «Беларус Тумороў», Еўрарадыё і Маланка Медыя. У запісе праграму можна будзе паглядзець на «Беларус Тумороў» праз спадарожнік, а таксама партал bt.media. Тэма першай дыскусіі на пляцоўцы «Рэспубліка» – беларуская апазіцыя. Падключайцеся.